Добрый день, шановные сябры, вы на канале Культура, с вами программа «Диалоги про культуру» и я, ведущий Миколай Пограновский. Наши гости сегодня в студии Наталья Шарангович, я спочатку скажу, что она Наталья Петровна Васильевна Шарангович, но потом я по батьку уже не буду называть никого. И так само Андрей Басалыга. Яны выдатные супрацоўнікі Белорусского союза мастакоў. Наталья Шарангович перший намеснік старшыні Белорусского союза мастакоў, Андрей Владимирович Басалыга намеснік старшыні Белорусского союза мастакоў по арганізацыйным і творчым пытанням. Вот так вот. Не цяжка два мехі несці. Да, вельмі складана, да. Калі паслухаеш, то адчуванне такое, што такі складаны. І я аб'яўляю тэму сённяшняй нашай размовы, яна вельмі проста і цікава, во всякім выпадку для мяне. Тут недавно было ушанаванне наших скульптараў, якія показали свои лепшие творы на гэты момант. Вот это скульптурный так называемый фест был. Его организовал Белорусский союз мастакоў, и конкретные люди, назову это старшыня секции скульптуры Аганов Сергей. Ему дапамагали, там еще шэраг, я усіх, можа, не памятаю, но вот там Иван Арцімович дапамагаў, там еще там шмат было ягоных сяброў. І яшчэ шмат, сапраўды, яшчэ, да, людзей, которые дапамагалі, да. Константин Костюченко, и гэтак далей. Шмат іх было дапаможнікаў. Но я хочу сказать, что на мой погляд, это был найцікавейшы фэст скульптуры, які мог адбыцца за апошнія гады. Чаму? Па-першае, разнастайнасць. Па-другое, у гэтай разнастайнасці кожны выглядаў такой асобай, якая сам па сабе цікава была. Не просто там агульная некая тэма была, і все нешта падобнае рабілі. Не, это было цікава і не толькі мне, дарэчы. Те, хто прыходзіў, былі вельмі, вельмі ўзрушаны таким шматгалоссем, я б сказаў так. И, конечно, мы, як было обещано ранее, Союз мастакоў висел номинации. Вот я зараз дам слово Наталье Шарангович, и она скажет про номинации, якія были, чему менавіта такие номинации, а потом назове тых, кто стал лепшим у этих номинациях. Ведаеце, я хочу яшчэ сказаць такую рэч. Сапраўды, гэта быў вельмі цікавы скульптурны фэст, і вельмі цікава тое, што гэты скульптурны фэст праходзіў не толькі на пляцоўцы Палаца мастацтва, але яшчэ на іншых. Усяго у нас было 8 пляцовак, і адкрываліся мы кожны дзень. Мы нават самі для сябе называлі гэта такі марафон, мастацкі марафон, і я ўжо даўно не памятаю тыя часы, калі мы развітваліся. Усе тыя людзі, которые прыходзілі на адкрыццё, яны развітваліся тым, што гаварылі адзін аднаму, да заўтра. Таму што мы заўтра сустракаліся на наступным чарговым адкрыцці. Ведаеце, это быў сапраўды такое свята, і мы самі хацелі арганізаваць менавіта вялікае свята мастацтва ці вялікае свята скульптуры. Мне здаецца, што яно сапраўды адбылося феерычна, цікава, ярка, і кожная пляцоўка па-свойму мае свае нейкія асаблівасці. Таму што калі на пляцоўцы Палаца мастацтва была вялікая зборная выстава, то на ўсіх астатніх пляцоўках былі аўтарскія праекты, і у іх таксама быў вельмі вялікі сэнс. Але калі мы збіралі журы, дарэчы, было мастацтвазнаўчае, это наша прынцыповая пазіцыя, што, канешне, мастакоў павінны глядзець менавіта прафесіяналы, которые могуць ацаніць, которые могуць для сябе нешта пачарпнуць у гэтым і, відаць, распавесці мастакам сваю думку. То, канешне, мы глядзелі агульную пляцоўку, менавіта пляцоўку Саюза мастакоў, дзе ўдзельнічала большая частка скульптараў з Мінска і не з Мінска. І таксама это вельмі цікава, што была магчымасць гэта пабачыць. Там былі Гродно, Солігорск, амаль што з усіх абласных гарадоў. Да, Брэст, да, Віцебск, безумоўна. І вельмі цікава, што на пляцоўцы гэтай былі як бы і вялікая зборная выставы, і невялікія экспазіцыі асобных мастакоў. Я думаю, што менавіта гэта і прыцягвала шмат гледачоў, которые мелі магчымасць параўнаць мастакоў з розных рэгіёнаў, а з іншага боку паглядзець, напрыклад, на мастацтва больш традыцыйнае, класічнае, альбо на больш авангарднае, на арт-аб'екты. Разбежка была вельмі вялікая. Таму, калі выпрацоўваліся намінацыі, іх было 4 намінацыі, я іх зараз агучу: намінацыя канцэпцыя, навацыя, традыцыя і намінацыя майстэрства. То, канешне,
Журы сыходзіла з таго моманту, што сапраўды работы вельмі розныя, ёсць работы, которые варта ацэньваць менавіта за іх ідэі, вось намінацыя канцэпцыя, то есть не столькі ацэньвалася магчыма майстэрства, а менавіта тое, якую ідэю укладваў мастак, калі ідэя ідзе папярэдні ўсяго астатняга. Безумоўна, такія работы ў нас ёсць і не толькі ў скульптуры, але ў скульптуры яны таксама вельмі адчувальныя. І, в прынцыпе, выбіраць было досыць лёгка, таму што былі творы канцэптуальнага характару, і у нас ёсць нават скульптары, которые ўсё сваё жыццё прысвяцілі таму, каб ствараць менавіта канцэптуальныя рэчы. Намінацыя «Навацыя», безумоўна, ацэньвалася больш з кропкі зроку, наколькі новыя матэрыялы, наколькі новая пластыка з'явілася ў творах мастакоў. І канешне, калі я ўжо скажу, хто перамог у гэтай намінацыі, то вы пабачыце, што это асноўным моладзь. Менавіта моладзь эксперыментуе, стварае, яна нешта прадстаўляе такое, што ёй здаецца, ніколі яшчэ не было ў нашым мастацтве. Наталья, можем вернемся до концепции, потому я что не назвала месцы. Ну, ты такого старейшего мастака, канцэптуаліста Васильева, загадаеш, што першае месца? Да, ён заняў першае месца, і, ведаеце, ён нават быў трошкі разгублены, калі мы яго запрасілі, ён прыехаў, атрымаў свой дыплом, ён трошкі не чакаў, таму што жыве ён у Віцебску, яму падаецца, што яго могуць з Мінска не заўважыць. Ён нават не ствараў свой асабісты павільён, і ў экспазіцыі было ўсяго толькі 2 яго работы, але мала таго, што мы ведаем Васіля Васильева менавіта як мастака канцэптуальнага накірунку, таго, хто ўжо шмат гадоў, напрыклад, у Віцебску курыруе выставу «Абстракт», яго работы яны проста запэўніваюць тым, што ён жыве менавіта гэтай канцэпцыі. Ён, зрэшты, выйшаў з таго горада, дзе авангард – это, ў прынцыпе, тое, што папярэдні існуе нават перад усім астатнім у творах мастакоў. Другое месца заняў Костя Селиханов. Константин Селиханов – гэта асоба, которая, відаць, не трэба яе, так сказаць, ахарактарызоўваць наноў. Гэта чалавек, который стварае абсалютна цікавыя рэчы, которые гатовы зрабіць як персанальную, так і паўдзельнічаць у агульнай выставе, который, дарэчы, у нашым трыенале жывапісу, графікі і скульптуры, которая адбылась у канцы мінулага года, заняў першае месца і быў лаўрэатам. Я думаю, што другое месца для яго таксама пачэсна. Вельмі цікавая інсталяцыя, которую ён прадставіў на гэтай выставе, з вялікім сэнсам, глыбокім сэнсам, яго заўжды такія работы. Ну і трэцяе месца атрымаў магілёўскі мастак Андрэй Вараб'ёў. Ён з'яўляецца старшынёй нашага абласнога магілёўскага арганізацыі Беларускага саюза мастакоў. Ён прывёз цэлы павільён, атрымалася такая міні-выстаўка. Яго не так даўно быў юбілей, ён быў рады магчымасці паказаць свае работы. І вось, ведаеце, ён, відаць, запэўніў нашы журы. Дарэчы, членам журы быў таксама і Мікалай Паграновскі, хачу гэта агучыць. Ён таксама можа мне дапамагчы сказаць, чаму мы, напрыклад, адабралі Андрэя Вараб'ёва. За яго вось такое вельмі моцнае, цікавае здзяйсненне свайго асабістага я ў скульптуры. Яго канцэпцыя – гэта ён сам у гэтай скульптуры. Самая складаная номінацыя была канцэпцыя, як высветлілася. Чаму? Па-першае, шмат было такіх канцэптуальных прац там. Пачнем з гэта. Я хацеў бы згадаць пра горад Віцебск. От Віцебска яшчэ такі Сотнікаў быў там. Яго асобны павільён быў, які, дарэчы, Вараб'ёва. І ён таксама быў, у прынцыпе, блізка уже да там другого, трэцяго месца, але тым не менш гэта ёсць, скажем так, спроба зрабіць тое, што мог зрабіць менавіта на гэты час. Это конкурс, калі ўжо так на тое глядзець. Это агульная наша думка. У нас, дарэчы, было хорошае журы, 5 чалавек, і ў гэта журы ўваходзілі сапраўды такія прафесіянальныя мастацтвазнаўцы, вось акрамя Мікалая, вось цябе, так там былі такія мастацтвазнаўцы, як Наталья Шарангович была. Хорошо, і Наталья Шарангович таксама, да. Але там была, напрыклад, Вольга Рыбчынская, которая прадстаўляе Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў, Кацярына Зафатова, которая займаецца сучасным беларускім мастацтвам в Нацыянальным мастацкім музеі. Загадчик отдела. Загадчик отдела, да. Дарэчы, цяпер это аддел называецца вельмі правільна, як мастацтва 20-21 стагоддзя, больш грунтоўна. Галіна Ладзісава, гэта дырэктар музея гісторыі горада Мінска. І наша думка была, безумоўна, агульная. І, безумоўна, мы паспрачаліся, конечно. Правда, у нас было там пытанне, вылучылі все, як тут прочитано, все правильно, але быў такі номінант у нас Найман Александр Яковлевич, высветлілі, што ён не сябра Беларускага саюза мастакоў, ён сябра
Саюзам мастакоў Ізраіля. Хаця ён раней жыў у Мінску. Потым, пажыўшы там, прыехаў праз пэўны час сюды зноў, працуе. Ён не толькі ён скульптар, ён яшчэ апрачаў усяго і сябра Беларускага саюза кінематографістаў. Ён шмат сцэнарыяў напісаў да мультфільмаў. Як шмат у нас творчых саюзаў, творчых людзей. Так што ён сказаў, я говорю, выбачай, Алік, але не папаў ты сюды, а он кажа, ну, можа было б статус зрабіць міжнароднага этого свята, і тады все нормально. Усё будзе наперадзе. Это, я думаю, не апошняе свята скульптуры ў нас у рэспубліцы. Ну што, перайдзем да другой Так, і ласка, да навацыя. І, дарэчы, вось мы гаварылі пра тое, што спадар Найман не з'яўляецца сябрам Саюза мастакоў. У навацыі у нас ёсць два лаўрэаты, которые таксама яшчэ не з'яўляюцца сябрамі Беларускага саюза мастакоў, але мы спадзяемся, што зрэшты вось тое, што яны перамаглі, іх падштурхне да такога кроку. Ну, я зноў-такі вяртаюся да таго, што навацыя гэта, скажам так, новае пластычнае вырашэнне, і першае месца ў гэтай намінацыі заняла маладая мастачка Вольга Орсік. Яна не так давно скончыла нашу Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтва, але на вельмі многа і плённа працуе, і у мінулым годзе, калі адбыўся конкурс «Нацыянальная прэмія» у галіне выяўленчага мастацтва, яна, дарэчы, заняла першае месца там, менавіта ў намінацыі скульптура. Я хацеў бы дадаць ад сябе, калі наша там дыпломніцай была, я ўжо тады яе заўважыў, і вельмі рады, што сапраўды яна паказвае з кожным разам ўсё больш і больш ўзровень. Я рад, што яна атрымала першае месца. І самае галоўнае, новы ўзровень. То есть не такі вялікі час прайшоў пасля вось той нацыянальнай прэміі, і яна гэтым разам паказвае абсалютна новыя работы, абсалютна іншыя пластычныя вырашэнні. Адчувальна, што яна развіваецца, і гэта сапраўды запэўнівае, это вельмі цікава. А вось другое месца і трэцяе месца якраз такі ў гэтай намінацыі атрымалі мастакі, которые таксама выпускнікі нашай акадэміі мастацтва, але пакуль што яшчэ не ў нашых шэрагах, і нам, відаць, трэба іх запэўніць прыйсці на нашу секцыю скульптуры. Значыць, другое месца атрымаў малады мастак Павел Куніцкі, а трэцяе месца Антон Нечапарук з такім вельмі цікавым прозвішчам, псеўданімам. Да, ён схаваецца трошкі за псеўданімам. Вось, але, ведаеце, і та работа, гэта сапраўды цікавая, нечаканая вельмі пластыка, з вялікім такім і сэнсам, і з формай хорошай, і як бы калі мы ацэньвалі, вось, я думаю, Мікалай пацвердзіць гэтыя словы, мы выбіралі не за прозвішча, менавіта за работы, это абсалютна былі заслужаныя намінацыі. Мы не ведалі, што там за гэтым псеўданім хаваецца. Нечапарук, Петров, Іванов, Сідаров. Але даведаліся. Ну что ж, третья номинация традыцыйная, она так и называется, номинация традыцыі. И, конечно, нам хотелося ацаніць мастакоў старэйшага пакалення, которые унеслі вялікі ўнёсак у скульптурнае майстэрства і увогуле беларускае мастацтва. Тым больш такіх мастакоў некалькі было прадстаўлена на гэтай выставе. І усцешна, што яны ўдзельнічаюць, што яны успрынялі запрашэнне секцыі і прадставілі свае работы, прычым некаторыя з іх не так давно ўжо і зроблены. І першае месца ў гэтай намінацыі атрымаў наш вядомы скульптар Геннадзь Буралкін. Ну, для тых, хто бывае ў тэатры оперы балета, памятае, на фасадзе стаяць ягоныя скульптуры. Да, хорошее вызначэнне, адразу згадваеш мастака, дзе ягоныя творы знаходзяцца. Да. Другое месца атрымаў наш таксама хорошы, выдатна вядомы скульптар Эдуард Астаф'ев. Ну, хочу дадаць яшчэ Эдуард Борисович Астаф'ев, один з тых, хто за мяжою паставіў помнік Скарыне. У Празе стаіць его проект, так что можно... Да, хороший вельмі проект, да. Ну, тут он прадставіў сваю станковую работу. Ну, я хочу сказаць, што хоць і работа была ўсяго толькі адна, але мы не малі не адзначыць за яе мастацкія вартасці і якасці. Ну і трэцяе месца атрымаў Анатоль Артемович, скульптар, который сёння выкладае ў Акадэміі мастацтва, который вырасціў шэраг маладых мастакоў. І, ведаеце, цікава тое, што Анатоль Артемович паказаў сябе не толькі як скульптар, але ён паказаў сваю графіку. Ён не так давно пачаў займацца графікай, і
Ну, гэта таксама з'ява, пэўная з'ява ў нашым мастацтве. Я памятаю эту графіку на персанальнай выставе паказваў там у галерэі Савіцкага. В першую чаргу, конечно, я зацікаўся менавітай графікай, таму што я ягонай графікі ніколі не бачыў. Ён заўсёды скульптуры паказваў. А наколькі я ведаю, не так давно пачаў займацца графікай. Ну, я запытаўся, Анатолий Ефимович, а чаму графікай раней займаўся? Я кажу, раней лепіў, а потым уже сил не стал лепіць, я вырашыў маляваць. Да, падаравалі альбом, ён паспрабаваў, атрымалася выдатна, здаецца, вельмі філасофскі. Ну, трэба сказаць, што ім уже немало гадоў, 80. Да. Але ён працуе, тым не менш, малайчынам. Ну і 4-я намінацыя майстэрства. Безумоўна, мы ацэньвалі тое, наколькі па-майстэрску зроблены работы, як яно глядзіцца, якая вось гэта пластыка майстэрская. І, канешне, мы не маглі прайсці міма. Я думаю, што, Мікалай, ты мяне падтрымаеш. Першае месца атрымаў цудоўны, выдатны гродзенскі скульптар Уладзімір Пантелееў. У гэтай выставе яго быў асобны павільён. Ён настолькі выдатна валодае майстэрствам апрацоўкі дрэва, яго атрымліваюцца такія нечаканыя рэчы. Это проста не магло не запэўніць нас. Другое месца. Іван Артемович, это, дарэчы, сын Анатолія Артемовича, малады скульптар, і, ведаеце, адна ўсяго работа была на гэтай выставе. Хто мне падкажа, каму яна была прысвечана? Польскому мастаку. Да. І все забыліся. Правильно, Анджею Струміла, але вось сама пластыка, сама лепка, майстэрства лепкі, ну, відаць, і малады зусім яшчэ скульптар, ён выкладае зараз у Парнаці, вельмі хорошы куратар, але вось майстэрства, мастацкае майстэрства, яно ўразіла. Я думаю, што гэта хорошае, пачэснае месца для яго другое месца. Я яшчэ дадаў бы да Артемовича Івана, сына Анатолія Артемовича, тое, што ён, апрача таго, што выдатны там і скульптар, ён і выкладчык маладых мастакоў выхоўвае, але апрача ўсяго, у мінулым годзе улетку ён сумесна з Сашей Соколовым зрабілі праект у вёсцы Боркі. Правильно, да. На Магілёўшчы. Это мемарыяльны комплекс, велізарны, дарэчы, велізарны, там, я не ведаю, яка плошча за комплекса. Все выдатна, адзінае, там ёсць, ну, скажем, такая дробненькая памылачка, я ўжо тады сказаў, і на адкрыцці комплекса, і зараз паўтаруся. Калі гэтыя дрэвы, якія там пасадзілі, падрастуць, яны будуць закрываць комплекс. Іх трэба не дрэвамі, там кусты павінны быць нізкія. Это адзінае... Я думаю, што гэта паправіма на самой справе. Галоўна, што сам мемарыял атрымаўся выдатны комплекс, запэўнівае абсалютна, да. Ну, і трэцяе месца. Александр Шапо, наш вядомы скульптар, ён таксама забіў свой асобны павільён. Ён выклікаў вельмі вялікую цікавасць, хаця б таму, што там была маленькая таблічка 18 з плюсам. Ну, свая своеасаблівая вельмі пластыка. Но тое, што ён валодае майстэрствам, менавіта як скульптар, ну, я думаю, што хоць мы трошкі, можа, нават і паспрачаліся, таму што як бы былі і іншыя варыянты, але ўсё ж такі перамог Александр менавіта сваім майстэрствам. Ну, конечно, намінацыя майстэрства яна ёсць. Номінацыя майстэрства. Ну, я хочу сказаць, што уручаючы прызы, мы думалі пра тое, як узнагародзіць ўсё ж такі мастакоў, якім чынам, мы падумалі, што, відаць, усе тыя, хто ў нас стаў лаўрэатам, атрымаў гэтыя месцы, яны ўсе абсалютна дастойныя, і самае цікавае было б, відаць, у пачатку наступнага года зрабіць ім асобную выставу, дзе былі б іх асобныя міні-экспазіцыі. Я думаю, што это будзе вельмі такі цікавы, своеасаблівы зрэз, усе розныя, усе працуюць па-рознаму, розныя погляды на мастацтва, але цалкам гэта будзе, мне здаецца, шыкоўная экспазіцыя. Я ўпэўнены таксама. Шановні сябры, я нагадую, вы на канале Культура, з вами праграма «Дыялогі пра культуру», і я ведучы Мікалай Паграновскі. І сёння ў нашай студыі Наталья Шарнгович, першы намеснік старшыні Саюза мастакоў, Беларускага саюза мастакоў, Андрей Басалыга, намеснік старшыні Беларускага саюза мастакоў па арганізацыйным і творчым пытанням. Я хочу нагадаць, у нас ёсць магчымасць адказаць на ваши пытанні. Дасылайце смс 1029, 1029 і чакаем ваших пытанняў. Ну, а зараз я хацеў бы перейти да іншага пытання, паколькі Андрей у нас займаецца пытаннямі, мы уже назвалі, і арганізацыйным, і творчым пытаннем, то вот я хацеў бы запытацца, перспектыўныя, якія ў нас будуць зараз в бліжэйшы час выставкі, назаве, якія з іх самыя, на твой погляд, цікавыя.
Ну, добрый день, уважаемые слухачи. Ну, у нас настолько богатая и насыщенная программа, что казаць про все выставы до конца года ну, не хопіць часу. Я, відаць, толькі могу спыніцца на некалькі проектах. Вось до конца гэтага полугодия у нас еще 4 проекта, які кожны з якіх уключае по 3-4 выставы. І мало того, што мы еще будем праводзіць такія ж мерапрыемствы накшталт скульптурнага фестываля. Такія у нас плануюцца праекты, гэта і выстава манументальнага мастацтва, гэта таксама будзе фестывалем і будзе праходзіць на некалькі пляцоўках, і выстава секцыі жывапісы пад назвай «Лабірынт», якую мы таксама будзем ну, паказваць не толькі ў нашым палацы мастацтва, але і на іншых пляцоўках горада, такіх як наша галерэя мастацтва, галерэя Беларт, потым гістарычны музей, музей Михайла Андреевича Савіцкага. Ну, вибачте, Андрій, у мене питання особисте, попереднє. У кого такая з'явілася думка на таких пляцовках, шмат пляцовак адразу? Ну, мы паспрабавалі першы раз гэта на трыянале нашай жывапісе, графікі і скульптуры, і это атрымалася. І гэта вельмі добра і шырока прадставілі мы наша беларускае мастацтва, і з'явілася магчымасць больш шырока паказаць менавіта не такі вузкі зрэз, а больш шырокі зрэз, і персаналі паказаць. І мы зразумелі, што гэта цяжка, але гэта працуе, гэта цікавасць вызывае у гледачэй, і як бы толькі абмяжоўвацца сваімі ну, пляцоўкамі нашага палаца уже недостаткова для ну, нас. Например, Наталья Шарангоевич часто возит, я ведаю, вот у Брест возила выставу, показывала. Ну, вот это мы зрабілі две выставы по выниках трыяналі, і зрабілі еще выставу рэспубліканскую тэкстылю, але правялі ее не у Мінску, а ў Гародні. А зараз вот это наша трыянале выстава, якая зараз на 2 разбіта, вандруе па гарадах сталічных, тых самых цэнтрах, абласных цэнтрах, і зараз яна ідзе у нас у Бресце і ў Віцебску. Ну, я хацеў бы тут аперажаю, відаць, уже некім чынам, але тым не менш, в хуткім часе адкрыецца выстава, прысвечана Чарнобылю у горадзе Гомелі. Так, дату можна назваць? 16 красавіка открываецца гэта выстава, рэспубліканская выстава, таксама з усей Беларусі удзельнічаюць мастакі. Гэта такая прадстаўнічая выстава, будзе адкрыта ў палацы Паскевічаў, да, у Гомелі. Ну, нам хочется думаць, што гэта выстава менавіта прысвечаная чарнобыльскай трагедіі будзе вельмі вызаве цікавасць у гледача, таму што гэта наша боль, гэта тое, што хвалюе, я думаю, будзе хваляваць не адно пакаленне беларускага мастакоў. Ну, а давайте зараз больш канкрэтна перайдзем да нашых праектаў, якія у нас намечаны на бліжэйшыя месяцы. Вот напрыканцы гэтага месяца красавіка мы адкрываем таксама шэраг выстаў, прысвечаных персаналям. Тут праекты персанальнага кшталту. Вялікі самы праект гэта будзе ад бацькі і сына Савіча, Уладзіміра і Андрэя, і разам з імі выстаўляецца іх сябра Канавалаў Александраў. Гэта мастак з Полацка, вельмі цікавы мастак, абстрактны, які пошукі вядзе ў галіне такого сімвалічнага, не нават не сімвалічнага, а фактурнага і жывапісі, фактурнага калажнай жывапісі абстрактнай. І два мастака, Уладзімір і Андрэй Савіч, вельмі цікавыя, яркія мастакі, якія на слыху у нас ужо вельмі доўгі час. Уладзімір Савіч – гэта прафесар кафедры графікі, доўгі час працаваў в Акадэміі мастацтваў, быў асабістым маім настаўнікам, за што яму вельмі удзячны. І сын яго Андрэй скончыў манументальнае мастацтва, але
больше зараз займаецца графічным мастацтвам і жывапісам. На гэтай выставе будзе прадстаўлены як графічныя творы абодвух мастакоў, так і жывапісныя творы. Владимир Савіч гэта вельмі вядомы мастак-графік, а апошнія некалькі 10-20 год ён займаецца жывапісам і вельмі паспяхова. Наступны аўтарскі праект это 4 по 50, гэта 4 мастака, якім спаўняецца летась по 50 гадоў. Гэта сябры, якія разам вучыліся у пранаце, так званым, як это у нас, гімназія коледжа мастацтва імя Хрэмчыка. І з тых, нават гэта не студэнцкія гады, это школьныя гады, якія сабралі іх яшчэ дзецьмі, яны выраслі ў вельмі знакамітых мастакоў, і я пералічаю это Ігор Градзіёнак, сённяшні старшыня секцыі графікі, Павел Татарнікаў, знакаміты наш графік, ілюстратар, які атрымаў 2 залатыя яблака прыза на міжнародных кніжных выставах, Шэмет і Шапо Александр, гэта скульптар. Такім чынам у нас прадстаўлены 2 графіка, жывапісец і скульптар. Паўтаруся, што всем ім по 50 год. Гэта лічыцца яшчэ маладыя мастакі, у них усё наперадзе. І аўтарскі праект мастака дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Грэсі Александра Ефімовича, якому спаўняецца 70 год. Наступныя выставы, гэта, як я ўжо казаў, пра выставу секцыі жывапісі пад назвай «Лабірынт». Гэта будзе лабірынт, як мы бясконцасці. То есть там будуць сабраны розныя і жанры, і погляды сённяшніх сучасных жывапісных майстроў на розныя пытанні. І гэтых пытанняў настолькі вялікая колькасць, што мы не сталі абмяжоўвацца якой-то адной назвай. І нарадзілася бясконцасць, да? Што гэтых розных ідэй і тэм настолькі шмат, што гэты лабірынт бясконцы. І на гэтым будзе пабудавана гэта выстава. Пройдзе она таксама не толькі ў палацы мастацтва на Козлова 3, але і шэрага іншых пляцовак. Узгадую, калі адкрыецца гэта выстава, плануецца на адкрыццё на 26-27 мая наступны месяц і будзе працаваць до 13 чэрвеня. І пад гэты час таксама будзе прыхадзіць яшчэ 3 выставы. 2 калектыўныя выставы, гэта літ-арт, так званая, ўжо не першы раз выстава, якую праходзіць на пляцоўках Саюза мастакоў. Выстава секцыі графічнага дызайна. Гэта в асноўным пошукі выразнасці рэкламнай, плакацтва, мастацтва шрифта. Гэта мастакі, якія працуюць з літарай і далучаюцца да іх. Я хацеў бы дадаць, шмат гадоў літ-арт арганізоўвае, курыруе Геннадзь Мазур. І на гэты год таксама Геннадзь Мазур з'яўляецца сокуратарам гэтай выставы, таксама Юрый Тареев і Саркісаў Сергей. І рэспубліканская выстава, дарэчы, усе эти выставы, і лабірынт, і літ-арт, і наступная выстава, якую я хочу прэзентаваць, з'яўляюцца рэспубліканскімі выставамі. Гэта значыць, што прымаць у іх удзел могуць і маладыя мастакі, не сябры Саюза мастакоў, і мастакі, якія жывуць не толькі ў Мінску, але і ў іншых гарадах. Калі ласка, мы запрашаем, гэтая выстава адкрыта для новых імён. Наступная выстава, гэта вельмі цікавы праект. Ён будзе называцца «Мост». Гэта выстава прысвечана мастацкай фатаграфіі. Да, гэта накірунак такі, які не прадстаўлены ў нашым Саюзе асобным такім
шэрагам мастакоў, ёсць некалькі, можа 5, а можа 10 мастакоў, якія займаюцца мастацкай фатаграфіяй, яны захацелі вылучыцца і заявіць о сабе як о самастойным мастацтве. Вот Я бы гэта дадаў бы вот кароткая рэпліка. Даўно пора ў Беларусі мець музей фотамастацтва. Даўно ўжо пора. Я думаю, ідзем у гэтым накірунку, і гэта толькі час. Таксама будзе фестываль «Мост». Таксама на некалькіх пляцоўках. Таксама будзе вялікі фестываль, і я думаю, што тую планку, якую задалі нам мастакі-скульптары з намінацыямі, з такім вельмі прафесійным падыходам да арганізацыі выстаў, мы пероймем і на гэтых выставах, і таксама будзе у нас і прызы, і намінацыі. Я прошу прощения, Андрей, наш эфирный час кончается. На жаль, мы только палову выстав разгледзелі. Ну, нічого, наступным разом прыйдзеш яшчэ. Ну, каля ласка, да. Шановні сябры, я хочу прабачэння яшчэ і вас попросіць, таму што не папередзі. Я забыўся, эфірны час хутка бежыць, таму што я дзякую всіх, хто нас слухаў, дзякую, хто прыйшоў да нас сёння ў студыю. Ну і хочу падзякаваць усіх, хто дапамагаў нам. Ну, па першую чаргу, наша гукарэжысёр Лариса Мраева. Дзякую усім, хто нас сёння слухаў, і усім добрага дня. Хадзіце на выставы, гэта так прыемна, такі час. Нема магчымасці выехаць за мяжу, ёсць магчымасць паглядзець у Беларусі выставы цікавыя. Запрашаем вас усіх да нас. Чакаем на добра. выставах. Дзякую. Бывайце.